Гэта самы даступны прыватны самалёт у свеце. Яго могуць набыць многія, асабліва тыя, хто зарабляе больш за $5000 у месяц і можа разглядаць фінансаванне або лізінг. Але вось фішка. Гэта зусім не самаробны самалёцік. Гэта паўнацэнны высокапрадукцыйны бізнес-джет ад Hondy. Так, той самай Hondy, што робіць кампактныя машынкі і газонакасілкі. Цяпер яна будуе самалёты, што абганяюць коркі у небе. Знаёмцеся. Honda Jet. Стройны, кампактны і неверагодна хуткі. Максімальная хуткасць 770 км на гадзіну. Хутчэй за некаторыя пасажырскія лайнеры. Далёкасць да 2900 км. Хопіць, каб пераляцець з Мінска да Тель-Авіў без дазапраўкі. Унутры ніякага бюджэтнага адчування. Камфорт для 7 пасажыраў. Сучасная кабіна, як у Tesla з крыламі. І кожная дэталь зроблена для хуткасці, камфорту і цішыні. І ўсё гэта за $4,1 мільёна. Менш, чым элітны пентхаус у Нью-Йорку. І значна весялей. Думаеш, прыватныя самалёты толькі для мільярдэраў? Падумай зноў, бо гэты маленькі джет можа стаць першым сапраўды даступным у гісторыі авіяцыі. Напішы каментар і падпішыся на канал, каб заўсёды ведаць кошт пытання.